Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з нашай госцяй, эксперткай, тэалагіняй і эксперткай у галіне рэлігіі, палітыкі і абароны правоў Натальяй Васілевіч. Добрый дзень, Наталья. Вітаю ўсіх. Наталья, давайте пачнем с агульнага, тому что хоть вось здаецца, с аднаго боку мы назіраем за выхадам палітвязняў на свабоду, як і по гэтаму перамоўнаму трэку амерыканскаму, так і там вызваляюцца таксама нібыта по гуманітарным унутраным трэку Лукашенко, то і по адбыцці тэрміна людзі выходзяць на волю. Але я так разумею, что калі сыходзіць з вынікаў маніторынгу, які вядзе у тым ліку і хрысціянская візія, ніякіх таких асаблівых зменаў, там паслабленняў, там суцішванняў, рэпрэсій не назіраецца. Ці я памыляюся? Давай вот я гэта таким чынам скіроўваю на маніторынг пераследу хрысціян у Беларусі за люты, які апублікаваны быў буквально 28 лютага у тэлеграм-канале «Хрысціянская візія не вайне», ну і безумоўна на сайце хрысціянскай візіі. Але калі вось коротко высновы і тыя лічбы, якія ёсць у гэтым маніторынгу. Ну, мы адзначаем цяпер кожны маніторынг, мы папярэдне пішам важны дысклеймер про тое, што каля 70% прыкладнай інфармацыі пра рэпрэсіі мы не апублічваем. Гэтак стала з 2025 года, калі большую частку інфармацыі пра рэпрэсіі мы даведваемся ад людзей ці сем'яў саміх рэпрэсаваных, і яны просяць не даваць гэта ў паблік, таму што баяцца пацярпець яшчэ больш ад таго, што іх прызнаюць палітвязнямі. Бачыце, калі б сапраўды ішло вызваленне па трэку палітвязняў, то людзі б хацелі, каб іх прызнавалі палітвязнямі пасля стрымання. Яны б тады хацелі, імкнуліся трапіць у гэтыя спісы з надзеяй, што тады іх вызваляць. Але людзі ўсё больш і больш не хочуць быць у гэтых спісах, таму што яны не веряць, што гэта ім можа неяк дапамагчы, наадварот, лічаць, што это можа ім пашкодзіць. Наталья, выбачаю, што перабіваю, мы вернемся тады далей вось да абмеркавання вынікаў маніторынгу, але вот давай, гэта сапраўды вельмі важны момант. Я хацеў бы, каб ты на ім спынілася, можа быць, шырэй. Чаму? Ну вот ёсць жа ж працэс. Выйшла нават па вось гэтай нібыта амерыканскаму трэку каля 300 палітвязняў на волю. Да, пераважна яны усе, ну, дакладней тыя, якія былі па менавіта амерыканскаму трэку вызваленыя, яны былі ўсе вышвырнутыя, дэпартаваныя з краіны, але ўсё ж таки выйшлі, і размова ідзе, і прадстаўнікі амерыканскай перамоўнай групы, той же самы Кол, кажа, што яны вядуць перамовы пра вызваленню там тысячы, а можа і болей. То бок, калі у цябе ёсць, ну, как бы надзея там ці спадзяванне ухапіцца за саломінку, і каб чалавек там не сядзеў 7, 10, 15 гадоў, а выйшаў зараз, хай і з дэпартацыяй, то чаму не? Вот чаму людзі працягваюць? Ну, тому што людзі насамрэч спадзяюцца, што у той час, калі у іх няма такіх драконаўскіх тэрмінаў 7, 8, 10 гадоў, то яны спадзяюцца на тое, што яны атрымаюць хатнюю хімію, ці што яны атрымаюць там, ну, 1-2 гады. Вот. І тым больш, што мы можам паглядзець, што вось па гэтых трэках вызваленняў вельмі часта рэжым робіць такую хітрую штуку, што вызвалялі людзей, калі ім застаецца 2 тыдні адсядзець, месяц, 2 месяцы адсядзець, то бок большую частку тэрміна яны ўжо прасядзелі, іх вызваляюць пад самы канец, ўжо так не так істотна скасоўваючы тэрмін, але пры гэтым змушаючы выязджаць з краіны. Вось, людзі ўсё ж такі не думаю, ну, як бы, калі сапраўды яны атрымаюць уже такі драконаўскі тэрмін, іх уже просто не будзе іншай надзеі. Но сёння іх яшчэ ёсць надзея на тое, што, магчыма, там нешта зменіцца, магчыма, не давядзецца увогуле ехаць у гэтую турму і гэтак далей. Таму, ну, яны як бы стараюцца не адсвечваць, далей яны яшчэ баяцца. Ёсць у рэпрэсіі два эфекты ў Беларусі. Адзін эфект кумулятыўны,
а другі эфект каскадны. У чым сэнс гэтых двух словаў? Кумулятыўны эфект – гэта калі рэпрэсіі назапашваюцца. Нават калі людзей вызваляюць, все роўна вот у гэтым, скажем, у гэтай пасудзіне рэпрэсіі яны застаюцца, яны ўсё роўна ствараюць вось гэты ціск дадатковы на іншых людзей, на саміх гэтых людзей, таму што вызваленне табе не гарантуе нічога, ты ўсё роўна пад падазрэннем, твоя сям'я под подозрением, ты все равно не можешь уладкавацца на працу, знайсці нормальную працу, ты тебе трасуць, постоянно проверяют, ты вымушаны выезжать за мяжу. Вот. Другі это каскадный эффект. Это значит, что калі вот бачыце, як бы пачынаецца напад на целую сферу, вот на сферу кнігадавецтва. Аднаго чалавека ідэнтыфікавалі, знайшлі яго штосьці там, магчыма, нейкія перасылкі, нейкую інфармацыю такую нелояльнасці прыкметы да рэжыма і пачынаюць сувязі высвечваць, да, вось гэтая сувязь, гэтая сувязь, гэтая сувязь, і баяцца, што там людзі пачнуць каментаваць нейкія навіну, напрыклад, нейкі экстрэміст у Фейсбуку пракаментуе, што ты добры чалавек і скажа: ой, я ж гэтага там Андрэя, Васіля, Кацярыну, я ж іх ведаю, это ж такія добрыя людзі, вот мы з імі супрацоўнічалі. Як бы сетка пачынае пашырацца, і затрыманне аднаго чалавека і альбо там нейкая публічнасць вакол гэтага чалавека, она можа прыцягнуць вось гэты цэлы, асабліва ў сацыяльных сетках, цэлы такі букет вось гэтых прамянёў, якія прывядуць да новых рэпрэсіяў. І таму менавіта людзі стараюцца максімальна заканспіравацца, максімальна атамізавацца, да, каб ніякіх вось гэтых сувязяў не было праведзена. І таму як бы альбо супольнасць. Вот глядзіце, затрымалі, напрыклад, святара, допустим, некага святара, да, адразу пачынаюць правяраць, ага, якая там супольнасць, калі это публічна напісаць, адразу скажуць: а вось гэтыя пратэстанты зноў пратэстуюць, альбо а гэтыя грэка-каталікі зноў там штосьці, чагосьці нарабілі, вот, альбо ах, праваслаўныя, паглядзіце, што іх творыцца, мы-то думалі, што там усё супакоілася, аказваецца, там дзесьці ў падполлі яшчэ дзейнічаюць нейкія групы, якія ў сваіх казаннях выступаюць у падтрымку Украіны, напрыклад, альбо супраць вайны. Вот. І гэта выклікае як бы эфект для ўсёй супольнасці. Адразу падключаюцца там Ольга Бондарова, дарэчы, даўно я не бачыла, Грыша Азарёнак, і пачынаецца вось гэтае паляванне за новымі і новымі людзьмі. Вось. І гэта як бы канчатковы эфект, гэта яшчэ больш рэпрэсій, яшчэ больш рэпрэсій, яшчэ больш рэпрэсій. Вось. Пакуль ніякіх індыкатараў таго, што рэпрэсіі памяншаюцца, няма. І яны хутчэй павялічваюцца, таму што, як я сказала, ёсць гэты кумулятыўны эфект, накапляльны эфект, калі у спісе, нават калі там было 92 святары, да, яшчэ плюс аднаго, гэта ўжо 93. Гэта нават калі кагосьці вызвалілі з іх, нехта выехаў, яны ж усё роўна застаюцца рэпрэсаванымі, яны ж усё роўна пасттраўматычны сіндром, там нейкая змена жыцця, закранаецца сям'я. Таму гэта вельмі такая справа складаная, і я думаю, што мы не ўяўляем нават цяпер колькасці рэпрэсіяў, і ўлады спрабуюць, безумоўна, гэтай рэпрэсіі таксама хаваць. Менавіта таму усе рашэнні судоў, усе пакаяльныя відэа перасталі публікаваць для таго, каб як бы не было гэтых рэпрэсіяў бачна, але ўсё роўна яны працягваюцца. Людзі знаходзяцца пад пагрозай, яны не могуць, пастаянна гэтая трывога застаецца, ціск, дыхаць немагчыма ў грамадстве, і гэта стварае вось такі эфект на ўсё грамадства, на жаль, негатыўны. Ну, гэта, я так разумею, мы так бы мовіць, незаўважна вярнуліся да маніторынгу, і это вот ты зараз агучвала тыя высновы, якія робяцца ў гэтым маніторынгу за люты 26-го года. Ці там ўсё ж таки ёсць нейкія іншыя яшчэ заўвагі і дадаткі?
Не, ну як бы так, мы про конкретные кейсы там писали, безумоўна, ну экстремистские вот гэты так само признание экстремистами одного человека, да, яно потым цягне признаннем экстремистских целага шэрагу проектаў, у якіх это человек удзельнічаў. Далей у гэтым кожным проекте глядзяць, хто там яшчэ быў акрамя гэтага человека, іх признаюць экстремистами, далей глядзяць ужо вось гэтыя людзі, у якіх новых проектах былі. І вот так вот яно як бы як такі грыбніца, да, яно вот так вот поступова такими колами расходзяцца і закранае новых людзей. І таму атрымліваецца чалавеку вельмі цяжка, любому беларусу вельмі цяжка, таму што ты ніколі не ведаеш вот той чалавек, з якім ты супрацоўнічаеш, з якім ты ходзіш разам у царкву, з якім ты там спяваеш разам у хоры, з якім ты арганізуеш нейкія лекцыі, альбо там велапрабегі, альбо там, я не ведаю, клас йогі, ты не ведаеш, гэты чалавек, ён яшчэ дзесьці удзельнічае ці не. І калі ён будзе признаны экстремистом, это может просто вот это каскадный эффект на тебе перекинуться. И ты просто тому, что ты з ім у одной супольности не капынуўся, то ты становишься экстремистом просто по факте того, что іншы человек з этой супольности таксама признаны был экстремистом. Напрыклад, я могу показаць, як з хрысціянскай візіяй такое адбылося. Вот у нас есть Дмитрий Корниенко, ён даў некалі інтэрв'ю тэлеканалу Белсат, калі жыў у Адэсе, про тое, як што падчас вайны ў Адэсе адбываецца. Адпаведна, з-за таго, што ён даў экстрэмісцкаму фармаванню Белсат, яго прызналі таксама, пачалі крымінальную справу за спрыянне дзейнасці, далей пачалі глядзець, а дзе ж гэта Корниенко, у якіх ён ініцыятывах удзельнічае. О, хрысціянская візія. О, так давайте мы хрысціянскую візію прызнаем экстрэмістамі. Хто там яшчэ, кроме Корниенкі? Так паглядзелі на першых старонках, ах, Васілевіч, Гарковіч, таксама іх уключаем у гэтае фармаванне, все. І так ось узнікла нове екстремістське формування. І, на жаль, ось така логіка, і ти ніколи не можеш себе, то бок ні з ким, ні в яких сувязях не бить, поменьше отсвечивать публично, нигде не удзельничать, нигде не показываться, закрыть все социальные сетки, и тады, магчыма, вот ты схаваешься здесь у подполья, и тебе гэтай рэпрэсіі не закрануть. Наколькі гэта ўсё ж таки працуе, ці вот такая пазіцыя, что я зараз вось схаваюся, я не буду отсвечивать, я как бы не буду афішаваць там, что я дзе-нибудь там цішком раблю, что это гарантыя того, что как бы цябе абыдуць бокам. Ну, гаранты няма, зноў такі, глядзіце, ты можешь быть у каким-нибудь чате суседзяў, хтосьці з твоих суседзяў будзе прызнаны экстрэмістам. І могуць увесь гэты чат, дзе там абмяркоўвалі хатнія заданні, там для дзяцей, што там абмяркоўваць, там газ, трубы, п'янага сантэхніка. Чыя сабачка ў ліфце нассала. Увесь гэты чат могуць прызнаць экстрэмісцкім фармаваннем. І ўсё, і ты там палітыкі нуль, ніхто никакую палітыку там не абмяркоўваў. Але просто потому, что там апынуўся чалавек, вот, які быў прызнаны удзельнікам экстрэмісцкага фармавання, все фармаванні, дзе он бы не быў, могуць быць прызнаны зноў-такі экстрэмісцкімі фармаваннямі. Вот ты пісаў просто з чалавекам у чаце про сабачку, якая сікае там не ў правільным месцы. І ўсё, ты становішся экстрэмістам. Ты не можаш, табе трэба выйсці з усіх чатаў, з усяго, то як бы, ну, кожны чалавек насамрэч знаходіцца пад пагрозай. Ты думаеш, што я палітыкай не цікаўлюся, я наогул тут я не такая, я жду трамвая, вот. А потым ты па выніку сидзіш у экстрэмісцкім чаце, альбо там перасылаеш нейкія медыа. Ты тут таксама ніколі не ведаеш, лепш ніякія медыа не чытаць, ні на каго ў сацыяльных сетках не подписываться і просто не иметь ніякіх сацыяльных сетак, потому что ты ж не ведаешь, ты подписался на нейкага популярного блогера ці блогерку, яе признали экстремистскими материалами, а у тебя там лайки, подписки стоять. Ну, то бок ты ніколі не ты ну як бы, а экстремистами признаюць кого заўгодна і як заўгодна. Сходил на лекцию,
вот, ну, куды-небудзь на адкрытую. Назаўтра раптам гэта экстрэмісцкае фармаванне людзей пасадзілі, усіх, хто хадзіў на лекцыі, таксама выклікаюць даваць паказанні, правяраць тэлефоны і гэтак далей. Ну як немагчыма ніяк схавацца. Это значит, нікуды не трэба хадзіць, нідзе не ўдзельнічаць, увогуле выкінуць смартфон, завесці сабе просто такі тэлефон, з якога можна толькі званіць, не выходзіць у інтэрнэт пажадана, не ставіць ніякіх лайкаў, нічога нікому не перасылаць і все. Тады, магчыма, ты зможаш сабе неяк больш бяспечную сітуацыю паставіць. Але твой подпіс за Бабарыка стаяў у 2020 годзе, так прыйдзеш нават прыбіральшчыцы ў школу уладковацца, тебе скажуць: а не, ў школу мы вас не пусцім, прыбіральшчыцы там ці за ўгасам ці там тэхнічкай, у вас тут подпіс за Бабарыку стаіць і все. Ну да, дарэчы, ну ужо выбачай, сама узгадала, не к ночы, хоць дзякуй Богу, азаронка. І мне просто цікава, была твоя рэакцыя. Я думаю, что ты бачыла гэтую, там, скажем, там навіну, якая ўжо стала мемам, который вот про гэтага чалавека, які яшчэ вось буквально пару дзён таму у сваёй вось гэтай студыі каля свайго мікрафона ставіў там абразы праваслаўных святых, там казаў, што ён там праваслаўны веруючы і гэтак далей, і раптам ён врываецца в эфир с крыкам «Аллаху Акбар». Вот як, вот якая рэакцыя была? Ну, это вельмі гарманічна для азаронка, я б так сказала. Яму ж галоўнае крычаць просто. И он включая, вот, например, некая кнопочка, есть, вот есть роботы такие, я не ведаю, там режим, турборежим, да. Азаронок у турборежиме, опачки, включаем, и он давай выдае табе набор лозунгов, які трэба, там неких проклёнаў, вот это просто вот такі режим уключился. Сегодня быў рэжым ісламскага фундаменталіста і крыкі «Аллаху Акбар» і гэтак далей. Гэта яму, ну, упісваецца ў ягоную псіхічную структуру. Вот ён такі, які ён ёсць, і ну, назаўтра ён же можа тут і крычаць за родзіну, за Сталіна. Набор можа быць абсалютна ад левага да правага і любы просто. Я не здзіўлюся, што калі-небудзь яго мы пачуем, як азаронак крычыць «Жыве Беларусь». Вот у таким же, у такой же агрэсіўнай манеры, калі яму трэба будзе адказаць яшчэ на штосьці эмацыйнае, што его закранула. Вот давайте наколькі паспрачаемся, наколькі на 50 евро, вось, да, што аднойчы мы пачуем і такія, магчыма, рэчы. Не буду спрачацца, бо это чалавек сюрпрыз, можа там выдаць все, што заўгодна. Сюрпрыз. Ну, кшталту таго. Наталья, давайте яшчэ один момант прагаворым. Слушайте, ну тут далі загаловак, што беларускі зе-манастыр потрапіў у чарговы скандал. Маецца на ўвазе, безумоўна, Свята-Елізаветинскі манастыр, але у мяне такое же адчуванне, што вот як в выпадку с азаронкам, так і ў выпадку са Свята-Елізаветинскім манастыром, вот скандал — гэта наше другое імя. Ці не? Ну так, ну як бы гэта не бах, гэта фіча, як кажуць, да, што вот трапляюць скандалы, гэта нармальная жыццядзейнасць Свята-Елізаветинскага манастыра. Але мы звярнулі увагу на гэтую сітуацыю з так званым там валанцёрствам ці гуманітарнай дапамогай, якую аказваюць людзі, звязаныя з беларускім Свята-Елізаветинскім манастыром. Вот людзі праваслаўныя, хрысціяне найперш, вот гэта самае галоўнае, і аказваюць дапамогу не там каму-нибудь там людзям іншым, якія потрапілі ў цяжкае жыццёвае становішча. Ладно, неважно, бо цывільныя людзі пакутаюць ад вайны, дзе б яны не засталіся, на тэрыторыі Украіны по-ранейшаму ці на акупаванай тэрыторыі Украіны цывільным людзям складана і там. Але калі ты вязеш дапамогу і крычыш «трэба дапамагчы нашим мальчыкам», а гэта крымінальнікі, штурмавікі з вось гэта бандыцка-акупацыйнага батальёна «Шторм», то як это выглядае?
Вот это так і выглядае. Яны часта прыкрываюцца менавіта гуманітарнымі мэтамі, і калі б Свята-Елізаветинскі манастыр сапраўды вазіў гэтую гуманітарную дапамогу, ежу, там нейкія медыцынскія сродкі, магчыма, нейкую тэхніку, нават там падзарядныя прылады, напрыклад, вазіў бы мірнаму насельніцтву толькі, гэта можна было б вельмі падзякаваць за гэтую дзейнасць і сказаць, як добра, што ёсць такія людзі, якія не баяцца ехаць у такія складаныя месцы для того, каб памагчы тым, хто церпіць ад вайны. Але адной рукой яны дапамагаюць тым, хто церпіць ад вайны, другой рукой яны дапамагаюць самой гэтай вайне. Менавіта тым, хто ставіць гэтых людзей пад пагрозу, хто увогуле наладзіў гэтую всю сітуацыю, яшчэ пачынаючы з 2014 года, калі была ўжо тады расійскія войскі пад прыкрыццем, яны заходзілі на ўсход Украіны, акупавалі вёскі, гарады і гэтак далей. І вот пачаліся вось гэтыя вайна пачалася ў 2014 годзе. І тады гэтая група дапамагала гэтым сепаратыстам, і цяпер яны дапамагаюць акупацыйным уладам, тым, хто вось гэтую вайну распачаў, працягвае, які абстрэльвае людзей, які дасылае гэтыя дроны, які просто ваюе, з'яўляюцца камбатантамі, які нясуць в Украіну смерць і боль і разбурэнне. І гэта такая логіка Свята-Елізаветинскага манастыра. Мы спачатку цябе паб'ем, а потым прыкладзем лёдзік да фінгала, который мы табе паставілі. Вось так я гэта толькі магу патлумачыць. Мы спачатку кроў тваю прольем, адрэжам табе руку, а потым павяжам жгуцік, каб ты не памёр ад страты крыві. Зубы выб'ем, а потым будзем праціраць табе пюрэшку, каб табе было як есці. Наталя, але ўсё ж таки вот гэтыя пастаянныя скандалы с Свята-Елізаветинскім манастыром. Ну і ладно, калі гэта там умоўна кажучы, там пэўныя скандалы, якія яны трапляюць дзесьці там у Еўрасаюзе, калі іх там ганяюць, яны шчэмяцца, прадаюць нейкі кітайскі шыпатрэб пад выглядам нейкіх святыняў, гэта адно. Але вось гэтыя абсалютна трэшовыя сітуацыі, калі дапамога і падтрымка вайскоўцам на вайне, гэта ж неяк уплывае на імідж самой беларускай праваслаўнай царквы. І як кіраўніцтва, як Веніамін да гэтага ставіцца. Ці ён мае нейкае уплыў, ці не мае уплыў, ці магчымасць, яго это задавальняе, якое бачанне? Цяжка пра гэта казаць, таму што мы ніякай актыўнасці з боку беларускіх царкоўных уладаў у дачыненні да Свята-Елізаветинскага манастыра не бачым. Ніхто не спыняе іх, ніхто не кажа не, ніхто не кажа спыніцеся, хопіць, досыць, баста. Больш вы не маеце права так рабіць, ніякіх дысцыплінарных мераў няма. З іншага боку, калі мы паглядзім, праводзяцца мерапрыемствы агульнацаркоўныя ў цэнтры Каўчэг Свята-Елізаветинскага манастыра. Праводзяцца фестывалі, праводзяцца гэтыя выставы праваслаўныя, дзе прадаецца ўсё. Праводзіцца шмат розных, перадаецца ўся сацыяльная дзейнасць у Свята-Елізаветинскі манастыр, закрываюцца арганізацыі, там выдавецтвы, дыяканічныя арганізацыі. Гэтая дзейнасць перадаецца ў рукі Свята-Елізаветинскага манастыра. Відавочна, што хутчэй за ўсё мітрапаліт падтрымлівае гэтую дзейнасць, лічыць яе важнай і не бачыць ніякай таксічнасці ў гэтай дзейнасці. Але гэта, я думаю, што можа ў нейкі момант скончыцца,
Таму што ёсць тут таксама і такая рэч, што рэсурсы, пэўна ж рэсурсы, які мае Свято-Елізаветинскі манастыр, яны нашмат большы, чым рэсурсы, які мае ўся, напэўна, беларуская праваслаўная царква разам узятая. Таму што эканамічнай дзейнасці ніхто такой не вядзе, як Свято-Елізаветинскі манастыр, не валодае такімі плошчамі, не валодае такой колькасцю супрацоўнікаў. Ось, і, безумоўна, улазіць вось у гэта ўсё, гэта як бы вельмі небяспечнае прадпрыемства было б з пункту гледжання саміх царкоўных уладаў, таму што хто каго з'есць, яшчэ не ясна. Той же Андрэй Лемешонак, які атрымліваў узнагароды ад Пуціна, і ён можа проста перажываць мітрапаліта і выкінуць, і выплюнуць. Вось, і таму я думаю, што, безумоўна, мітрапаліт не хацеў бы, ён хацеў бы заплюшчыць вочы і думаць, што все там добра і ніяк у гэтыя канфлікты не ўмешвацца. Ён умешаецца толькі ў выпадку, калі рэпутацыйныя нейкія выдаткі ўжо будуць занадта вялікімі, і толькі тады ён умешаецца. Магчыма, пры змене рэжыма, магчыма, калі манастыр нешта там дапусціць яшчэ. Таму што все ж таки манастыр, калі мы так разбярэмся, ён чаму дзяржава не ўмешваецца? Вось у меня якое пытанне, да? Вот я хацеў спытацца, як доўга чакаць, пакуль паспрабуюць яго аджаць лукашэнкаўскія структуры? Да, кантрабанда едзе, ніхто не правярае. Грошы наяўныя круцяцца, там свой банк нават ёсць, свая каса, там свой можна ўзяць пазыкі, можна вярнуць пазыкі, як бы свая фінансавая сістэма цэлая функцыянуе. Там сваё працоўнае права, якое не адпавядае працоўнаму праву дзяржаўнаму, якое дзейнічае. То есть фактычна паралельная структура. Вот ведаеце, як такі шарыятскія суды ёсць, да, у некаторых краінах кажуць, магчыма, каб для мусульман можна было ўвесці такую паралельную сістэму шарыяцкія суды. То есть фактычна Свято-Елізаветинскі манастыр – такая паралельная сістэма, якая практычна не завязана на дзяржаву, людзям там выплачваецца ў канверціках заробкі, потым людзі пакутаюць, што яны не могуць атрымаць пенсію, бо, аказваецца, у іх там стажу няма, не хапае, яны не зразумела, як былі аформлены на гэтыя пасады. Гэта вось калі крытычная маса такіх людзей, пацярпелых ад дзейнасці манастыра, якія не могуць пенсію атрымаць, да, напрыклад, яны збяруцца разам і пойдуць там, я не ведаю, у міністэрства па падатках і зборах, пойдуць у міністэрства яшчэ там, які там міністэрства, у сабесы і гэтак далей, куды там ходзяць людзі, у камітэт дзяржаўнага контроля, у КДБ, у міліцыю, следчы камітэт, і будуць вось скардзіцца на дзейнасць манастыра, тады, магчыма, штосьці будзе зрушыцца. Таксама людзі, якія пацярпелі ад неякасных прадуктаў, якія атруціліся прадуктамі з манастырскага падвор'я, якія атруціліся, якія аблыселі ад выкарыстання касметычных сродкаў неліцэнзаваных, несертыфікаваных Свято-Елізаветинскага манастыра. Вот калі реально людзі будуць пацерпяць і у іх гэта саберэцца крытычная маса, яны скажуць, не, так не можа працягвацца, я ахвяра вось гэтай дзейнасці, магчыма, збяруцца разам у нейкую групу і будуць грукацца ва ўсе дзяржаўныя дзверы і прыцягваць увагу да тых злоўжыванняў, якія творацца ў Свято-Елізаветинскім манастыры, магчыма, штосьці зменіцца. Вось Маляваныч наш, да, недавно даў інтэрв'ю Белсату, там, дзе расказваў пра тое, што ён, як ён жыў, працаваў у Свято-Елізаветинскім манастыры. Вось такія людзі публічныя, такія людзі, якія могуць, якія там былі знутры, якія гатовыя гаварыць, якія не баяцца, а я вам скажу, многія баяцца. Многія просто людзі, якія пацярпелі, якія там працавалі, якія былі выкінутыя без там выплатаў нейкіх, альбо якіх звальнялі несправядліва, яны просто баяцца. Яны баяцца Свято-Елізаветинскага манастыра як мафіі нейкай, што ты, праўда, не даб'ешся, што ніхто цябе слухаць не будзе, а царкоўныя ўлады слухаць не будуць, дзяржаўныя ўлады слухаць не будуць, на цябе будуць у соцсетках з гэтага Свято-Елізаветинскага манастыра ўсюды шукаць і пісаць табе там всякие гадкія каментары, будуць здымаць супраць цябе розныя відэа і гэтак далей. Таму людзі баяцца булінгу. Яны баяцца, што таму яны маўчаць, часта яны просто хочуць забыць усё, што з імі адбывалася ў гэтым манастыры, але я веру ў тое, што крытычная
масса збярэцца, што крытычная кропка адзін дзень настане. І вось гэтая там можа нейкая маленькая там парушынка такая, яна зможа пераламаць хрыбет вось гэтаму слону, які зараз ходзіць і паводзіць сябе так, быццам яму нічога не будзе, думаючы, што яны ўсё схапілі, ўсё схавалі, ўсё наладзілі так, што нічога не выйдзе на вонкі, але на вонкі выйдзе. Вось. І гэтыя скандалы, яны насамрэч дапамагаюць прыцягваць увагу, і магчыма, што людзі у выніку захочуць гаварыць, і захочуць гаварыць не проста тое, што яны ў адкрытых крыніцах інфармацыі, тое, што мы шукаем і можам знаходзіць, а яны захочуць гаварыць пра сапраўдныя штодзённыя праблемы, з якімі сутыкаюцца у тым ліку супрацоўніцы вельмі часта гэтага манастыра. Як разбураюцца сем'і, як разбураюцца кар'еры людзей, як сапраўды людзей адгаворваюць ад лячэння. Вельмі частая таксама з'ява ў манастыры, калі людзям кажуць, нейкай супрацоўніцы кажуць, ведаеш, у цябе рак, ну ты не хадзі на хіміятэрапію, цябе трэба мазацца якім-небудзь алейкам асвечаным, і чалавек памірае. І па выніку можа знойдзецца якая-небудзь сям'я такіх жанчын ці там мужчын, якія скажуць, не, нашу маці ці нашага бацьку забілі у манастыры, адгаворваючы, маніпулюючы, адгаворваючы ад лячэння. Вот. Калі гэта будзе аднаму Богу вядома, але Бог доўга терпіць, але в цярпеннях і ў Бога можа скончыцца. Ну, ведаеш, самае галоўнае, каб гэты монстр, гэты спрут не перарос, не дарос да таго, як у свой час светскі Іран ператварыўся ў вось краіну, дзе правіць рэжым аятол, каб Беларусь не ператварылася, дзе правіць там рэжым матушак якіх-небудзь умоўных, кажучы, як яна там, Гаврылаў там ці якіх-небудзь монахінь ці яшчэ што-небудзь. Да, ну ведаеце, я б так сказала, што большасць нават монахінькі жывуць у Свято-Елізаветскім манастыры, гэта людзі, якія трапілі туды ва ўразлівай сітуацыі свайго жыцця, і фактычна яны з'яўляюцца рэсурсам проста гэтага манастыра. Яны не дрэнныя людзі, яны не хочуць нічога дрэннага рабіць, яны самі ахвяры вось гэтай сістэмы, яны аддаюць сваю маладосць, свае лепшыя гады жыцця, сваю нейкую будучыню, гадамі, дзесяцігоддзямі яны аддаюць вось гэтаму спруту, які выцягвае з іх вось гэтыя жывыя жыццёвыя сілы. Вось. І потым яны, калі ўжо апынаюцца дзесьці на узбочыне жыцця, яны разумеюць, што гэта было, яны ўжо не могуць вярнуцца назад і нічога зрабіць. Таму людзі, якія вельмі глыбока пагружаныя ў жыццё гэта, токсічна, вот бачыце, у токсічны асяродак, там это часто бывае таксама з рэлігійнымі сектамі, да, калі людзі, у іх нібыта пацямненне нейкае адбываецца, вот яны трапляюць некуды ў цяжкой жыццёвай сітуацыі, і потым яны выходзяць адтуль, і все жыццё ўжо прайшло. Вось. І таму ў першую чаргу больш за ўсё терпяць менавіта вось гэтыя людзі, якія кожны дзень, кожную секунду свайго жыцця аддаюць вось гэтаму монстру і спруту. Давай, можа быць, пра такую, ну, скажем, добрую, недобрую, прыемна нечаканую такую сітуацыю, калі на дзяржаўным тэлебачанні нечакана святар, праўда, сербскага паходжання і раманаха Агафангель, ці як правильно вымаўляецца, дзе націск ставіцца? Агафангел. Да, Агафангел нечакана заспяваў і нечаканую для гэтай сітуацыі песню. Вот як ты ўспрымаеш гэтую сітуацыю? Нечаканую сітуацыю, ну, яна насамрэч, купалінка — это семінарскі стандарт. Яна ўваходзіць як бы у плейліст, калі семінарысты збіраюцца, спяваюць песні, ну, прынамсі, так было ў часы, калі монах Агафангел быў семінарыстам,
яно выходзіла вот у гэты як бы стандарт. Яшчэ, дарэчы, цікавыя ёсць у гэтым плейлісце. Я размаўляла са сваімі сябрамі, якія вучыліся з гэтым Агафангелам. Вось яны кажуць, што абавязкова спявалі магутны Божа. Магутны Божа гэта был must have у семінарскім рэпертуары. Любы семінарыст можа заспяваць, ну як бы выпускнік семінарыі можа заспяваць магутны Божа на вельмі такім добрым узроўні. Таму я думаю, што адзін дзень будзе хор бацюшак, які нам такога магутны Божа заспяваюць, што у нас просто затрымціць усё, і душа, і цела, і розум, і гэтак далей. Усе гэта ўмеюць спяваць. Ёсць яшчэ адна песня, якую спявалі заўсёды ў семінарыі, гэта «Выйду ночью у поле с конем», але беларускія семінарысты заўсёды гэтую песню перароблівалі петь о том, что в Беларусь я влюблен. То як бы меняли Россию на Беларусь, як бы песня расійская, песня такой стандарт ватный, патрыятычный, любые вось гэтыя вот рускага мира, але беларускія семінарысты рабілі як сапраўдныя беларусы, яны бралі матэрыял і рабілі з яго сваю цукерачку і спявалі гэтую песню пра любоў да Беларусі, перапрацоўвалі. Вось таму ну ладно, магутны Божа, ну ладно, пераробленая гэтая ватнаўская песня расійская, але Купалінка песня-то с таким разыначкой, скажем так, эратычнай. Ну, а вы думаете, что там, ведаеце, яшчэ я як бы аднойчы была яшчэ у сваёй маладосці, была вельмі здзіўленая, калі пачула, як семінарысты выконваюць арыю з Нотр-Дам-де-Парі, да, там, где трое закаханых спевают Эсмеральде песню про то, что и там были слова «Я душу дьяволу отдам за ночь с собой». Вы только себе не уявляете, як гэтую фразу спевали семинарысты, колькі яны туды укладали гэтай своей души, вось, и колькі яны своего голоса туды укладали. Вось. Для семинарыстов таксама стандарт такія песні спяваць у забаўляльных мэтах, у музычных мэтах, ну, хуліганскіх мэтах, можа, нейкіх. Таму Купалінка тут, ведаеце, ну, Купалінка это вельмі такая песня, вядомая кожнаму беларусу, вось, і яна вельмі прыгожая, па мелодыцы гучыць вельмі добра, і я, ну, як фальклор, ну, яна, конечно, не фальклорная, будзем шчырымі, не зусім фальклорная, ўсё ж таки песня пад фальклор зробленая, але, ну, як бы, мне здаецца, што гучыць добра, чаму б семінарыстам альбо там бацюшкам не паспяваць і такую песню. А потым гэтыя семінарысты вырастаюць, становяцца мітрапалітамі, да прыкладу мітрапалітамі мінскімі, магілёўскімі, і віншуюць міністра абароны з днём абаронцаў айчыны і праводзяць як там месу ці што яны там праводзяць пад чырвонай камуністычнай зоркай. Нормальная такая трансформация? Мы уже перескочили на католиков, да? Да. Да, вот я, дарэчы, не ведаю, я разумею, адкуль у праваслаўных гэтая савецкая вся гісторыя можа з'явіцца. Вось, адкуль яна з'яўляецца у каталікоў, які вучацца ў такіх закрытых каталіцкіх навучальных установах, дзе, здаецца, некая саўдэпаўшчына гэта ўся, ну, не можа пранікнуць. Ватыкан — это ж галоўны вораг заўсёды быў для савецкіх уладаў. Это была антысаветчына такая, гэтая каталіцкая царква. Адкуль такое бярэцца 23 февраля, не ведаю. Савецкая школа, можа. Девочки подарили шкарпетки на 23 февраля, не ведаю. Ну, і так уразілі бедных хлопчыкаў, што яны нават мітрапалітамі стаўшы ўсё адно это ўзгадваюць. Да, адкуль гэта эстэтыка ліпне, я не ведаю. Ну, просто для мяне загадка, хаця людзі жывуць у грамадстве і не могуць быць вольнымі ад гэтага грамадства, ад трэндаў нейкіх, напэўна, гэта трэнд нейкай даўнасці, не ведаю. Для мяне вельмі мне цяжка ведаць, я бачу, што нават людзі, якія выехалі з Беларусі,
з палітычных меркаванняў пасля 20-го года, якія пратэставалі. Яны таксама ў чатах, паглядзіце, чаты беларусаў розных краін, там таксама: дарагія нашы мужчыны, паздраўляем вас 23 февраля. Якія мужчыны, з якім 23 февраля? Людзі, адкуль вы упалі? Ось, але гэта вот нейкая такая прошивка, якую там ні Тамаш Аквінскі не зможа выкінуць, да, ні Наталья Арсеньева з магутным Божа не зможа ніяк, ні Купалінка, нічога. Вот яно прапісана там дзесьці. Я вельмі спадзяюся, што вось гэты базавы мінімум саўдэпаўшчыны, ён па выніку ўсё ж таки сыдзе ў нябыт і не будзе ўплываць на нейкае царкоўнае жыццё. Вот паглядзіце, нават таксама праваслаўныя, таксама на 23 лютага правялі у Бабруйску, мы посцілі, на жаль, нема магчымасці паказаць тут відэо, да, як дзеці ў камуфляжы танчаць на свята чырвонай арміі. Пры гэтым чырвоная армія забівала у тым жа Бабруйску святароў падчас вайны, падчас рэвалюцыі, вось гэтых рэвалюцыйных падзеяў. Вось, як это у адным розуме збіраецца, як это ў адной культурнай парадыгме збіраецца. Ну, такія мы загадкавыя людзі, беларусы, як я кажу, з адной рукой, мы сёння уже казалі, в одной руке Маркс, а в другой руке хто там? Шникерс. Это такая песня была. Мой герой Карл Маркс. Это некий беларускі гурт такі спевал. В правой руке... Ладно, не будем Михалка в суе узгадывать. Да, Михалок. Вот. Таксама широкой души человек, які можа агарнуць вельмі шмат феноменаў беларускай рэчаіснасці. Дзякуй вялікі, Наталья. На жаль, трэба завяршаць нашу сённяшнюю размову. Я нагадаю, што з намі была у чарговым сваім стрыме экспертка, тэалагіня, экспертка ў галіне рэлігіі, палітыкі і абароны правоў Наталья Василевич. Подписывайтесь на телеграм-канал «Христианская визия не войне», таксама на телеграм-канал Наталья с 2 Л. Ну и не забывайте подписываться на YouTube-канал Еврорадио. Ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Ну и, безумоўна, можете падтрымаць нашу працу, ёсць такая магчымасць. Дзякуй, Наталья, яшчэ раз. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Всего доброго. Жыве.